Хваленый Иисус Христос. Дорогие дети, коли вы были маленькими, ваши тата и мамы принесли вас у костел, где вы отрымали святых рост. Тады добрый Бог Отец зрабіў вас своими детьми и запросил, как вы жили в единстве с Иисусом. А теперь, дорогие дети, попросите ваших батьков об благословении. Нехай гэтая свечаная вода, якою я окроплю вас, нагадае вам об вашем хросте и об тым, что вы дети Божие. А Иисус Христос нехай яшчэ раз пакліча вас до адзінства з ім. Гэтае адзінства будзе найбольш поўным, калі вы упершыню прымеце святую камунію. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi. Вітаю вас усіх присутних, дорогі брати і сестри, на этой урочистой святой мши сьогодні у четвертую великодную неделю,
коли Костел означає неділю Єзуса Христа, доброго пастора. Особливим чином вітаю вас, дорогі діти, які сьогодні перший раз приймете Єзуса Христа у Святої Комунії у своє серце. Сьогодні вельми важний день у вашому житті, тому на самому початку цієї мши захочу, щоб ви звернулися до Пана Єзуса, подякували йому від всього серця за цей чудовний день і так само попросили об чимось. Сьогодні вельми такий пригожий день, бо, по-перше, ви вчора всі приступили до сакраменту сповіді. Сьогодні можна з упевненістю сказати, що всі ви тут, діти, сьогодні святые стоїте. І більше того, перший раз ви сьогодні приймете Єзуса Христа у комуні, перший раз ви будете удільничати у повноті Святої Мши. Тому сьогодні ваша молитва, ваша просьба будуть мати особливу емоцію. Тому попросіть у Пана Єзуса того, чого ви більше за все хочете у своєму житті, особливо тепер у цей момент. Зверніться у хвилині тишини з цією просьбою. А вас, дорогие батьки, хрестные, родные и все тут присутные, дорогие браты и сестры, захочу до молитвы у интенций этих детей. Отулим их нашей молитвой, как этот узнеслый момент у их житті, коли они з'єднаються з Єзусом Христом, как этот момент протягивався все их життя, как все свое життя они жили в этой едности с Христом. Захочу до этой молитвы вас, дорогие браты и сестры. Я ахвярую гэтую святую мшу за гэтых дзяцей, просячы зноў жа аб тым, каб Бог атуляў іх сваёй апекай, каб Маці Божая выпрошвала ўсе патрэбныя ласкі, каб яны ўзрасталі ў мудрасці, ў святасці, ў ласцы ў Бога і ў людзей, і каб жылі заўсёды з'яднаныя з Езусам Христом. А на пачатку святой мшы перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie. Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gladzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. módlmy się.
Wszechmogący wieczny Boże, prowadź nas do niebieskich radości. Niech pokorny lud dojdzie do Ciebie, podążając za zwycięskim pasterzem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. У тыя дні Павел і Барнаба прайшлі праз Пергэ і прыбылі ў Антыёхію Пісідыйскую, увайшлі ў дзень суботні ў сінагогу і селі. Калі сабраныя разышліся, многія юдэі і пабожныя празеліты пайшлі следам за Паўлам і Барнабам, якія ў размове пераконвалі іх заставацца ў ласцы Божай. У наступную суботу сабраўся амаль увесь горад слухаць слова Пана. Калі юдэі ўбачылі такі натоўп, напоўніліся зайздрасцю, пярэчылі таму, што сказаў Павел, і блюзнерылі. Тады Павел і Барнаба з адвагаю сказалі: «Вам першым трэба было абвяшчаць Слова Божае, але паколькі вы адкідваеце яго і лічыце саміх сябе нявартымі вечнага жыцця, таму мы звяртаемся да язычнікаў, бо так нам загадаў Пан. Я зрабіў цябе святлом народаў, каб ты быў збаўленнем аж да межаў зямлі». Калі пачулі гэта язычнікі, узрадаваліся і славілі слова Пана, і ўсе, прызначаныя да жыцця вечнага, паверылі, і слова Пана пашыралася па ўсёй краіне. Але юдэі падбухторылі пабожных і ўплывовых жанчын і першых у горадзе людзей і распачалі ганенне на Паўла і Барнабу і выгналі іх са сваіх межаў. Яны ж абтрэслі на іх пыл з ног і пайшлі ў Іконію. А вучні напоўніліся радасцю і Святым Духам. Гэта Слова Божае. Bogu niech będą dzięki. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Усклікай Пану ўся зямля, з радасцю служыце Пану, станьце перед яго абліччам, з радасным спевам. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Ведайце, што Пан ёсць Богам, Ён стварыў нас, і мы ягоныя. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Бо Пан ёсць добры, навекі міласэрнасць яго, а яго вернасць з пакалення ў пакаленне. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога Яна. Я, Ян, убачыў вялікі натоўп, якога ніхто не мог палічыць, з усіх народаў, плямёнаў, родаў і моваў, якія стаялі перад тронам і агнём, апранутыя ў белае адзенне і з пальмавымі галінкамі ў руках сваіх. І сказаў мне адзін са старцаў: гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага ўціску і абмыў адзенне сваё і выбеліў яго ў крыві ягняці. Таму яны перад тронам Бога і служаць яму ўдзень і ўначы і ў святыні. І той, хто сядзіць на троне,
раскіне над ім свой шацёр. Яны ўжо не будуць ні галадаць, ні прагнуць, і не будзе паліць іх сонца, і ніякая спёка. Бо і агнё, якое пасярод трона, будзе пасвіць іх і вадзіць да крыніцы жывой вады. І вытра Бог кожную слязу з іхных вачэй. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я добрый пастыр, кажа пан, і ведаю овечак моих, а мае ведаюць мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час Jezus сказав: «Овечки мої слухають голосу Майго, і я ведаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя навіки, і вони не загинуть ніколи, і ніхто не вирве їх з рук моїх. А Отець мой, який дав мені їх, більше за всіх, і ніхто не може вирвати їх з руки Отця Майго. Я і Отець одно». Это слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Присядьте на хвилинку, едите. Як у вас настрой? А что вы все такие хмурые сидите, никто не усмехается? Усмехнитесь трошки, глядите, соненько светить. Хоць прыйшлося раненька ўстаць сёння ў нядзелю у выхадны дзень, но але гэта варта таго. Спачатку хацеў бы некалькі слоў паговорыць з вами, сказаць пра сённяшняе Евангелие. Хто слухаў уважліва? Толькі што я чытаў Евангелие. Хто уважліва слухаў? Падніміце рукі. Ну падніміце, што ніхто не слухаў? Вышэй падніміце, хто слухаў Евангелие. Астатнія аб чым думалі? Сёння мы чулі даволі каротенькі фрагмент Евангелия. Хто запомніў, кім назваў себе Jesús Христос? Хто ён такі? Як ён себе назваў сёння ў Евангелии? Падніміце руку, хто пачуў, хто запомніў? Jesús Христос назваў сябе панам. Панам, а яшчэ кім? Падобнае слово, але трошкі іншае. Бог Отец. Пан Єсус назвав себе пастиром. Пастырам. Пастырам пан Jesús себе назваў. А хто такі пастыр? Это тот, кто пасвит овечек. Той, хто пасвіць овечек. То есть пан Jesús сёння в Евангелии говорит, что я пастыр и пасу своих овечек. А якіх ён овечек пасе? Причем увогуле овечки до Евангелия, до того, что мы тут собрались. И про якіх овечек пан Jesús говорить? Овечки — это люди. Люди. Якія люди? Хто гэтымі овечками з'яўляецца? Все мы. Вельмі добра. Гэтымі овечками з'яўляемся все мы. Пан Jesús гэта добры пастыр, а мы ўсе ягоныя овечки. Што гэта значыць? Гэта значыць, што пан Jesús любіць кожнага з нас і клапоціцца, заботіцца аб нас. Ён хоча, каб мы былі шчаслівыя. Так як пастыр клапоціцца пра авечак, ён стараецца знайсці лепшае месца, каб іх там пасвіць, каб яны былі заўсёды сытыя, наетыя, напояныя, дагледжаныя. Так сама і пан Jesús. Ён любіць кожнага з нас і хоча, каб мы ягоныя авечкі заўсёды былі шчаслівыя. І таксама вельмі важныя словы сёння пан Jesús сказаў. Пан Jesús сказаў, што маіх авечак ніхто не можа вырваць з маіх рук. Яны будуць заўсёды пры мне. Але тут я так сабе дазволю не пагадзіцца з панам Jesúсам. Як вы думаеце, хто можа вырваць
нават не вырваць, а як можа авечка выйсці з рук пана Езуса, як вы думаеце? Ёсць якіясьці думкі ці не? Не верыць у яго. Не верыць у яго. Другімі словамі, авечку можа вырваць з рук пана Езуса, з пастыра добрага, толькі сама сябе авечка. Толькі сам чалавек можа вырваць сябе з рукі Езуса Хрыста, адвярнуцца яго і пайсці ў свой бок кудысьці там па сваіх справах. І таму Езус Христус сёння запрашае ўсіх нас, асабліва вас сёння, каб вы заўсёды былі пры ім, каб вы верна пры ім трывалі. І сёння вельмі важны момант у вашым жыцці, да якога вы рыхтаваліся на працягу 2 гадоў. Хадзілі на катэхезу, хадзілі на рараты, на крыжовы шлях, на ружанцовыя набажэнствы. Прыходзілі ў нядзелю ў касцёл, каб сёння тут, у гэты момант, падчас гэтай святой імшы, прыняць Езуса Хрыста ў сваё сэрца. Напэўна, рыхтаваліся таксама так і ў сям'і доўга да гэтага свята, і ўжо, можа, хтосьці чакае, калі ўжо хутчэй прынясуць якіясьці падарункі, бо, напэўна, атрымаеце якіясьці падарункі ад сваіх блізкіх, родных. Але, нягледзячы, якія б вам там падарункі не падарылі сёння, трэба запомніць адно вельмі важную справу, што самы важны падарунак, самы лепшы падарунак вы атрымаеце менавіта тут, вось на гэтым кленчніку. Калі вы падыдзеце да яго, станеце сюды на калені і прымеце пана Езуса ў сваё сэрца. Сам Езус Христус прыйдзе да вас. І пастарайцеся запомніць гэты момант на ўсё вашае жыццё, таму што гэты момант ужо ніколі не паўтарыцца. Вы будзеце прыходзіць, прыступаць да святой камуніі і кожны дзень, цяпер бліжэйшы тыдзень, белы тыдзень. Але гэты першы раз, калі вы прымеце Езуса Хрыста, вельмі важны. Таму што ў гэты момант вы з'яднаецеся з Христом. Вы станеце з ім адным цэлым. Бог паселіцца ў вашым сэрцы. І таму няхай гэты момант назаўсёды ў вашым сэрцы застанецца ў вашай памяці. Яшчэ некалькі слоў хацеў бы сказаць да бацькоў, да ўсіх гасцей, бо, вядома, першая святая камунія – гэта такі сямейны празднік. Збіраюцца госці, знаёмыя, блізкія, родныя, хросныя. І гэта вельмі цудоўна, таму што, дарагія бацькі хросныя, некалькі гадоў таму, калі вы прынеслі сваіх дзяцей на руках сюды ў касцёл, прасілі аб сакраменце хросту, вы прынялі на сябе складаны, але вельмі прыгожы абавязак выхаваць сваіх дзяцей у веры. І сённяшняя прысутнасць вашых дзяцей тут – гэта своеасаблівы плён гэтага выхавання. Але хацеў бы звярнуць вашу увагу, дарагія бацькі і хросныя, што гэта не канец выхавання, гэта толькі пачатак. Пачатак новага шляху, на які становяцца вашыя дзеці. І вельмі важна, каб вы прынялі гэта сабе да сэрца, каб усвядомілі яшчэ раз, што гэтае вашае заданне выхавання дзяцей у веры, яно працягваецца далей. Будзе працягвацца яшчэ шмат гадоў. Так, як і нашыя старэйшыя бацькі хочуць нам дапамагчы, нас выхаваць, даць добрую раду, так і вы будзеце на працягу ўсяго свайго жыцця, будзеце дапамагаць сваім дзецям. І вельмі важна, каб вы не забывалі пра выхаванне іх у веры. Таму прашу вас аб тым, каб вы і далей былі сведкамі добрымі Езуса Христа для сваіх дзяцей, каб вы давалі ім добры прыклад, каб вы разам з імі прыходзілі на святую імшу ў касцёл, каб вы разам з імі станавіліся дома на малітву, разам з імі маліліся, каб вы размаўлялі з імі пра Бога, пра Евангелие, каб вы былі для іх добрымі сведкамі, каб вы паклапаціліся аб тым, каб дзеці далей хадзілі на катэхезу, далей пазнавалі пана Езуса, узрасталі ў гэтым пазнанні, у яднанні з ім. І ведаеце, вельмі таксама такі важны момант, таму што я гавару аб тым, што бацькі хросныя павінны быць прыкладам для сваіх дзяцей. Але сёння таксама бацькі і хросныя, усе тут прысутныя, паглядзіце вы таксама на гэтых дзяцей і варта ўспомніць сабе нашу першую святую камунію, бо, вядома, хтосьці прыступаў да першай святой камуніі яшчэ даволі даўно, і гэта было не так урачыста, але, я думаю, большасць тут прысутных ужо перажывалі гэты момант так урачыста. Давайте, хай кожны падумае, успомніць гэты момант, калі ён прыступаў да першай святой камуніі, калі ён, так як гэтыя дзеці сёння прыгожа, у прыгожых адзеннях, але перш за ўсё з прыгожым сэрцам, чыстым, пасля першай святой споведзі, прыняў Езуса Хрыста ў сваё сэрца. Давайте запытаем сябе, ці ёсць там і цяпер месца для Езуса Хрыста у маім жыцці.
І гэтыя дзеці нагадваюць нам аб тым, што ўсе мы з'яўляемся дзецьмі Божымі, нягледзячы ні на што. Езус заўсёды любіць кожнага з нас і чакае нас, так як добры пастыр. Нават калі мы заблукалі, дзесьці зайшлі далёка ў сваім жыцці, зусім у другі бок, не туды, куды Езус хацеў нас прывесці. Езус чакае кожнага з нас і дае кожнаму магчымасць вярнуцца, каб стаць, так як гэтыя дзеці, зноў з чыстым сэрцам і прыняць яго ў сваё сэрца чыстае, з'яднацца з Езусам Христом. Няхай гэтыя думкі таксама і для нас, дарослых, сёння будуць такім момантам разважыць, падумаць і шчыра сабе адказаць, ці я хачу таксама, так як мае дзеці, жыць з Езусам Христом. Амен. Паўстанемся, дзеці таксама. Дарагія дзеці, пасля вашага нараджэння вашыя бацькі прасілі для вас хросту, абяцалі, што выхаваюць вас у веры і навучаць жыць так, як належыць дзецям Божым. Цяпер прыйшла хвіліна ў вашым жыцці, каб вы самі вызналі веру і выракліся зла. Зрабіце гэта пры запаленай пасхальнай свечцы, ад якой калісьці вашыя бацькі запалілі для вас хрысцільную свечку. Запрашаю, падходзьце. Як усе запалілі, усіх атрымалася. Дарагія дзеці, пытаю кожнага з вас, ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху?
Ці верыце ў Бога Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, васкрашэнне цела і жыццё вечнае? Веру. Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Христе, Пану нашым. Амен. Згасім свечки аккуратненько. Дорогие браты и сестры, узнесем наши просьбы до Бога Отца, які запрашае нас до супольного стола свайго Сына, каб мы умацавалі нашу веру и досягнули вечного жыцця. Пан Езус звярнуўся да Пятра з такімі словамі: «Ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я збудую мой касцёл, і брамы пекельныя яго не перамогуць». Пане Езу, молимся за Отца Святого Льва XIV, за усіх біскупаў і святароў, за святароў нашей парафіі. Просим, беражы іх і адары сваімі дарамі дзеля добра усяго касцёла святога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пасля ўнебашэсця Хрыста вучні напоўніліся Духам Святым і адважна абвяшчалі Божае Слово. Пане Езу, молимся за нашу радзіму. Просим таксама аб згодзе паміж людзьмі і супакою ва ўсім свеце. Няхай ён адроджаны Тваім Духам стане месцам супакою, прабачэння і справядлівасці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пан Езус запрашае нас: «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас». Пане Езу, молимся за наших бацькоў, родных, росных, настаўнікаў і катэхетаў. Умацуй іх, Езу, сваім святым целам і сам дапамагай ім спаўняць штодзённыя абавязкі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пан Езус падчас апошняй вячэры абяцаў нам: «Хто спажывае цела маё і п'е кроў маю, мае жыццё вечнае, і я уваскрашу яго ў апошні дзень». Давяраем Тебе, Пане Езу, увесь народ Божий, асабліва вернікаў нашай парафіі, якія кормяцца Тваім целам і крывёю. Даручаем Табе таксама і просім благословіць наших гостей, запрошаных сёння до Твайго стола. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Сваю любоў да дзяцей Езус выразіў словамі: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, бо ім належыць валадарства Божае». Молимся за усіх дзяцей, якія сёння упершыню прымуць Езуса Христа ў святой камуніі, каб мы назаўсёды засталіся вернымі Богу. Пане Езу, захавай чыстымі нашыя сэрцы і зрабі, каб аднойчы мы прыступілі да Твайго стола ў вечнасці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пан Езус сказаў: «Благаслаўлёныя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць». Молимся за усіх дзяцей, якія не ведаюць Цябе, Пане, і за тых дзяцей, якім бацькі перашкаджаюць пазнаваць Цябе. Прымі іх, Езу, у лік Тваіх сяброў. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Езус сказаў: «Я вінаградная лаза, а вы галіны». Молимся за усіх нас тут присутных, каб мы, узмоцненыя Словом Божым і Евхаристией, мужна і верно обороняли християнскую веру. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej lubowi. Uczyni, kab chwała z mертвых powstanie Twojego Syna i moc Ducha Świętego wieli nas do głębiejszego poznania Twoich tajemniców. Prac Chrysta, Pana naszego. Amen. У дарах, якія складаем мы, прагнем выказаць Пану Богу нашу любоў і ўдзячнасць на Твой алтар. Пане Езу, мы приносим запаленную свечку. Боже, Твой Сын, святло свету,
прыносім Табе гэту запаленую свечку, сімвал Божага святла. Дапамажы нам быць Тваім святлом для іншых і ў кожны дзень нашага жыцця. Кветкі. Божа, Ты стварыў травы і палявыя ліліі. Прымі гэтыя кветкі для аздобы алтара. Дапамажы нам захаваць свае сэрцы прыгожымі і чыстымі. Садавіну. Прыносім Табе, Пане, плён зямлі і працы чалавечых рук. Няхай зерня Тваёй любові, пасеянае ў нас падчас хросту, прынясе шчодрыя плады радасці і дабрыні да ўсіх людзей. Ахвяраванні ад бацькоў. Прыносім іх у дар алтара на патрэбы касцёла, як сімвал удзячнасці за падрыхтоўку нашых дзяцей да гэтай вялікай падзеі першай святой камуніі. Віно і ваду. Божа, з Тваей шчодрасці зямля родзіць вінаградныя гронкі. Прымі гэтае віно і перамяні яго ў кроў свайго Сына, каб наталіць прагу нашых сэрцаў. Як вада злучаецца з віном, таксама і нас, Ойча, злучы навекі з Езусам Христом. Белую гостыю, што стане целам Езуса Христа, які да канца нас полюбіў і аддаў сябе ў ахвяру за нас. Перамяняй нас, Пане, штодня, каб мы станавіліся сапраўдным хлебам любові для нашых бліжніх. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Módlcie się, aby moje wasze ofiary przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, spraw, abyśmy zawsze składali Tobie dziękczynienie przez sprawowanie paschalnej ofiary. Niech nieustanne działanie łaski odkupienia stanie się dla nas źródłem wiecznej radości przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Przez ofiarę swojego ciała na krzyżu
dopełni on ofiary Starego Przymierza i oddając się za nasze zbawienie, sam stał się kapłanem, ołtarzem i barankiem ofiarnym. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem, Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądźże pozdrowiona, hostio żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu.
Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiona, święta Krynico, serce przenajświętsze, laski świątnico. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiony, boski kapłanie, przyjm nasze ofiary, usłysz błaganie. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiona, żywa ofiaro, broń nas przed doczesną i wieczną karą. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu.
Bądźże pozdrowiony, dobry pasterzu, Tyś dał duszę swoją za nas na krzyżu. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiony, Wszechmocny Boże, już Cię kocham szczerze, jak serce może. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Jest jedno imię drogie mi, najdroższe w świecie tym. Muzyką słodkim to imię brzmi, wpisane w sercu mym. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać. On pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać. On pierwszy ukochał mnie. To Jezus mój Zbawiciel Pan, to o Nim śpiewać chcę. On nam zbawienie wszystkim dał, miluje także Cię. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać. On pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać. On pierwszy ukochał mnie. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем и псальмы спеваем, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем и псальмы спеваем,
bo Ty najwyższy nasz Bóg. Ty najwyższy, Ty najwyższy, Ty najwyższy nasz Бог. Ciebie прославляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższy nasz Bóg. Módlmy się. Boże dobry pasterzu, wejrzyj łaskawie na lud swój odkupiony najdroższą krwią Twojego Syna i wprowadź go na ucztę życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Спочатку присядьте, послухаем парафіальні об'яви. У четвер, 8 мая, кардинали, собрані на конклаві, обрали нового наступника апостола Петра, папу Римського. Им стал 69-годовый кардинал Роберт Фрэнсіс Превост, який прийняв ім'я Лев XIV. Новообраний біскуп Рима походить со Злучених Штатів Америки, народився в Чикаго, з'являється монахом-августинцем, шмат гадоў працаваў як святар на місіянерскіх пляцоўках у Перу на розных адказных пасадах. Вярнуўшыся ў Злучаныя Штаты, быў правінцыялам ордэну святога Аўгустына, а потым генеральным прыёрам. Пасля папа Францішак прызначыў яго дыяцэзіяльным біскупам у Перу. У 2023 годзе папа прызначыў яго прэфектам Ватыканскай дыкастэрыі па справах біскупаў, узвысіўшы да годнасці спачатку арцыбіскупа, а потым кардынала. Захвочваем усіх атуліць сваю малітвай новаабранага пантыфіка. Сёння нядзеля добрага пастара і таксама пачатак тыдня малітвы о пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. Ва ўторак прыпадае 77-я гадавіна мучаніцкай смерці ксяндза Валеріяна Голяка, пробашча нашай парафіі. Адна з інтэнцый святой мшы ў 9 гадзін будзе ахвяравана аб жыцці вечным для яго. Захвочваем да супольнай малітвы. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у аўторак, 13 мая, ўспамін Маці Божай Фацімскай, у 8:30 гадзінкі, у сераду свята святога Мацея Апостала, у пятніцу ўспамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка. У чацвер, 15 дзень месяца, дзень міласэрнасці, ад 13 гадзін магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакраменту, у 15 гадзін вяночак да Божай міласэрнасці і святая імша Божай міласэрнасці. Таксама у чацвер святая гадзіна з 23:00 да поўначы. Наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Маствілічках у 14 гадзін. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні дайшлі вечнасць нашыя парафіяне паўстаннем. Леонарда Ментковская, 72 гады, Ніна Галоўня, 80 гадоў, Надзея Ціханович, 87 гадоў, Тадеуш Найрановскі, 82 гады, Андрэй Мінко, 53 гады і Баляслаў Качан, 73 гады. Памолімся таксама за ксяндза Валеріяна Голяка. Вечны адпочынак рачым даць Пане. Вечны адпочынак рачым даць Пане. Вечны адпочынак рачым даць Пане. Пане Езу, укрыты ў свяцейшым сакраманце, сёння радасць напаўняе наша сэрцы. Зараз мы прагнем падзякаваць перш за ўсё Табе, Божа, за тое, што ў сваёй бязмежнай міласэрнасці Ты прабачыў нам нашыя грахі, за тое, што сёння Ты прыйшоў у нашае сэрцы пад відам хлеба, за тое, што заўсёды застаешся з намі на алтары і ў Найсвяцейшым сакраманце.
Любая тата і мама, дзякуем вам за пяшчоту і чуванне пры маім ложку, за вашыя рукі, якімі вы кармілі мяне, апраналі і з радасцю насілі, за вашыя вочы, якія няспынна з клопатам глядзелі на мяне, дома, у двары і ў школе, за вашу вялікую любоў, якую немагчыма выказаць ніякімі словамі. Дзякуем вам, мама і тата. Паважаны ксёндз Пробыш і ўсе нашы ксяндзы, дзякуем вам за ваше служэнне, за тое, што перадалі нам Божае прабачэнне ў сакраменце пакаяння, за гэтую святую імшу, у якой мы сёння упершыню удзельнічалі поўнасцю, за Слова Божае і за святую камунію. Няхай сам Бог стане вашай узнагародай. Дорогая наша сестра Яна, дзякуем вам за тое, што падрыхтавалі нас да сакраменту пакаяння і эўхарысты. Дзякуем вам, Тацяна Уладзіміровна, за падрыхтоўку і прыгожы спеў падчас гэтай святой імшы. Таксама і ўсім вам, прысутным сёння ў касцёле, дзякуем, што маліліся з намі і за нас. З вялікай радасцю ў сэрцы дзякуем пану Богу за сённяшні ўрачысты дзень першай святой камуніі нашых дзетак. Здаецца, зусім нядаўна мы прынялосілі нашых немаўлят у святыню і прасілі у святароў аб удзяленні сакраменту хросту. Сёння яны самастойна вызналі веру ў пана Бога і прынялі першы раз да сэрцаў сапраўднае цела Хрыста. Таму ад чыстага сэрца хочацца падзякаваць вам, ксёндз Пробыш, за духоўнае ўзмацненне нашых дзетак, за клопат, малітву, за тое, што вы з'яўляліся такім матыватарам для нас, для бацькоў, таму што гэтыя дзённічкі, которые вы нам удзялілі, нашым дзеткам удзялілі, былі ўсё ж такі больш для нас. Мы сачылі, прыходзілі, стараліся кожную святую імшу не прапускаць, нядзельную святы. І гэта была такая добрая матывацыя. І спадзяюся, што на гэтым наша знаёмства з паном Богом не закончыцца. Таму што ў нас ёсць такі добры пастар, як вы. Няхай добры Бог аберагае вас. Няхай Маці Божа атуляе вас плашчам мацярынскай апекі штодня. Добрых, шчырых вам людзей на вашым святарскім шляху. Моцнага здароўя і ўсіх ласкаў Божых. Дорогая сестра Яна, вы на працягу 2 гадоў аддана рыхтавалі нашых дзетак да першай сустрэчы з панам Богам. Дапамагалі годна пазнаваць Ісуса Хрыста. Вы шчырыя ў працы і ў малітве, заўсёды знаходзіце для дзяцей і бацькоў добрае слова. А ваша усмешка заўсёды сагравае цяплом. Шчыра дзякуем вам і жадаем Божай дапамогі і благаслаўлення ва ўсіх справах і пачынаннях. Паважаная Тацяна, сённяшняя ўрачыстасць не была б такой мілай і чулай, каб не суправаджалася вашым мілым спевам. Дзякуем вам за тое, што знайшлі час сёння і падчас падрыхтоўкі быць з намі. Няхай Бог адорвае вас патрэбнымі ласкамі. Дорогие браты и сестры, спочатку, дорогие дети, як я уже казаў, постарайтеся запомніць гэты момант у вашым жыцці. Это сапраўды вельмі цудоўная хвіліна. Цяпер у вашым сэрцы ёсць жывы Бог, сам Езус Христус. У святой камуніі увайшоў у ваше жыццё і хоча застацца там назаўсёды. Таму прашу вас і захвочу да таго, каб сапраўды там заўсёды ў вашым сэрцы было месца для Езуса Хрыста. І памятайце аб тым, як я ўжо казаў у
падчас казання, што Езус Христос з'яўляецца добрым пастырам, які любіць нас заўсёды, не гледзячы ні на што, нават калі мы ідзем не ў той бок, куды трэба, калі мы спатыкаемся, грашым, Езус нас чакае, бо Ён нас любіць. Памятайце пра гэта заўсёды, што Езус любіць вас заўсёды, не гледзячы ні на што. І вам, дарагія бацькі, таксама яшчэ раз хацеў бы падзякаваць за тое, што ваши дзеці сёння ёсць тут, бо гэта і ваша заслуга. І прасіць вас таксама, каб і далей стараліся выхоўваць сваіх дзяцей у веры, перадаваць гэты вялікі бясцэнны скарб, самы галоўны скарб. Можна даць вельмі шмат усяго сваім дзецям, але калі вы не дасце ім Бога, то ўсё гэта згубіць сэнс. Таму памятайце аб тым, што вы павінны быць для іх прыкладам. І хоць дзённічкі закончыліся, але на святую імшу запрашаем далей кожную нядзелю прыходзіць разам са сваімі дзецьмі, каб перажываць гэтую радасць. Вас, дзеці, запрашаем на белы тыдзень, які заўтра распачнем. Святая імша альбо з раніцы ў 9 гадзін, альбо вечарам у 18 гадзін. Пастарайцеся гэтыя дні кожны дзень прыходзіць на святую імшу з чыстым сэрцам, каб прыняць Езуса Хрыста на працяг гэтых 8 дзён. І заўтра таксама вазьміце з сабой, заўтра у нас малітоўнікі вазьміце з сабой, якія таксама будуць асвечаныя. Дзякуй вялікі для сясцёр, якія і вялі катэхезу, якія ўпрыгожвалі тут і касцёл, святыню, для пані Тацяны вялікі дзякуй і за таксама працу, за катэхезу, за ўпрыгожванне спевам сённяшняй урачыстасці. Дзякуй усім вам, дарагія браты і сёстры, за супольную малітву падчас гэтай святой імшы. І прыміце цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вамі! I z duchem Twoim. Bóg, który przez zmartwychwstanie swojego Syna dokonał naszego odkupienia i uczynił z nas swoje dzieci, niech was napełni radością ze swojego błogosławieństwa. Amen. Odkupiciel, który was obdarzył prawdziwą wolnością, niech da wam udział w życiu wiecznym. Amen. Przez chrzest zmartwychwstaliście razem z Chrystusem, niech On sprawi, abyście przez dobre życie zasłużyli na połączenie się z Nim w Ojczyźnie Niebieskiej. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej.